Ситуация непростая. Вы это чувствуете, я тем более. Получаю обширную информацию о ситуации вокруг нашей страны. На загад Лукашэнкі найбліжэйшым часам усе працаўнікі сілавых ведомстваў пройдуць экзамен на прафесійную прыдатнасць. На ягоную думку, гэта неабходна, бо свет уцягваецца ў чарговую гонку ўзбраенняў. С Западом целенаправленно нагнетается военная истерия, непрерывно растут военные бюджеты НАТО, ускоряются темпы милитаризации Европы, особенно наших соседей на Западе. А Министерство обороны сегодня презентовало свой уласный телеканал. И еще одна новость, дорогие друзья. Именно с сегодняшнего дня, с 23 февраля 2026 года, начинает свою работу телеканал Воен ТВ. Смотрите его всегда. Новый телеканал атрымаў 12-ю кнопку. На ім будуць штодзённыя і штотыднёвыя навіны, мастацкія і дакументальныя фільмы, а таксама контент для дзяцей. Цікава, што канал называюць патрыятычным, але частку контенту для яго збіраюцца купляць у Расіі. Галоўныя тэмы новага тэлеканалу – дзяржаўная палітыка ў галіне абароны і дзейнасць узброеных сілаў. Усё гэта створана на базе тэлекампаніі Воен ТВ, якой у красавіку споўніцца 32 гады. Яна належыць Міністэрству обороны і раней вырабляла контент для іншых дзяржаўных каналаў і свайго YouTube. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашым наступным госцем Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старэйшы аналітык медыа-IQ нашай студыі. Добрый вечар, Паўлюк. Вітаю вас. Нібыта свята, але чамусьці настрой у Лукашэнкі зусім не святочны. Неяк гэта ўсё выглядае вельмі сумна. Што ён такога ведае пра беларускую армію ці войска і чаму мы бачым гэтую занепакоенасць з ягонага боку? Ці гэта ўсё-такі больш разыграны такі спектакль для беларускага гледача? Ну, беларуская прапаганда апошнія месяцы будуе від такой абложанай крэпасці, і нам трэба яднацца вакол лідара Александра Лукашэнкі, і все астатнія ворагі з усіх бакоў, і нават бліжэйшы саюзнік, это такі падспудна нас цягне ў вайну з часам, такое кажуць, але не прямым тэкстам. Таму трэба трымацца за Лукашэнку. І гэта той асноўны пасыл, который прысутнічае. Разам з тым, ну вот зараз прогучела і пра тое, што суседзі эскаліруюць. Цяжка сказаць, што тут першасна, што тут другасна в галаве ў Александра Лукашэнкі. У сітуацыі ў рэгіёне робіцца больш напружанай, і натуральна, што все бакі падымаюць стаўкі. Вось гэтая рыторыка Лукашэнкі, такая ваенізаваная рыторыка, она ж праз гады ідзе. Мы памятаем і акопы, у якіх там хто толькі не гніў і так далей. Але ці цяпер мы маем сітуацыю вось з чарговым такім стандартным сеансам трызнення на вайсковую тэматыку, военную тэматыку, альбо ёсць нейкія тэндэнцыі, якія могуць гаварыць пра тое, што прапаганда, у тым ліку і сам Лукашенко рыхтуюць беларускае грамадства да чагосьці. Вот зараз мы не проводили такого даследавання в медыа-IQ каб ацаніць тэндэнцыі прапаганды менавіта на гэты момант, што тычыцца мілітарызацыі, але перад уварваннем, шырокамаштабным уварваннем Расіі в Украіну некалькі месяцаў нагнятанне сітуацыі адчувалася, і былі нават абсалютна неверагодныя рэчы перакулены беларускае грамадства. З майго дзяцінства я памятаю, што абы не было вайны, а тут раптам пачалі тэлевядучыя казаць пра тое, што я буду ганарыцца маім сынам, калі які пойдзе ваяваць, бараніць радзіму. Менавіта ваяваць, а не проста бараніць радзіму. І гэта ўсё прогучэла перад уварваннем. Потым было некалькі дзён эйфарыі, потым раптам ціхенька адпаўзлі в бок. І доўгі час не было такога вялікага уплыву мілітарыстычнай часткі прапаганды. Яна прысутнічала як вечная нотка такая, але не была першаснай. Вось зараз былі вучэнні летам, на якіх можна было заўважыць падрыхтоўку да нечага такого больш-менш сур'ёзнага, і тады мы бачылі рэальны вкід такі вельмі моцна афарбаваны і эмацыйна, і прямыя выпады супраць суседзяў. Ну і зараз, вот апошнімі днямі, мы бачым таксама нешта падобнае, калі адбываецца мабілізацыя і падобныя штукі. Але чакаць далейшай мілітарызацыі, ідэалогіі вось са з'яўленнем новага канала Воен ТВ, ці гэта пытанне іншае, грошай, напрыклад? Ну, тут я бы хутчэй пагадзілася з вамі, што пытанне хутчэй грошай. Вот у нас ёсць прыклад
агентство тэлевізійных навінаў Белтэлерадыёкампанія атрымала свой тэлеканал, ну і відавочна для такога вяшчання трэба бюджэт, яны атрымалі бюджэт, аперуюць грашыма. Воен ТВ ну таксама не спалі ў шапку, пралабіравалі пытанне, і цяпер у іх ёсць свой тэлеканал. Раней яны рабілі маленькі кавалак па аб'ёму, зараз будуць рабіць значна болей, значыць, праз іх пройдзе больш грошаў. Але калі мы паглядзім па сацыялогію, па аўдыторыю тэлеканалаў, то мы бачым, што у телеканала «Мир», у телеканала «Союзнага тэлебачання» і так далей, мізерная аўдыторыя, і яна не перакрыжоўваецца з асноўнай беларускай аўдыторыі, там 1,5%, часам нават меней. Чаму? Бо асноўная аўдыторыя Беларусі – гэта жанчыны майго веку, 55 гадоў плюс, якія хочуць паглядзець ну, нешта такое рамантычнае, серыялы, нешта, што супакойвае, і разам з тым дае паказаць сэрца. А што тут такое у Воен ТВ абяцаюць? Нам абяцаюць паказваць фільмы пра вайну і патрыятычнае выхаванне. Хутчэй за ўсё, асноўнай аўдыторыяй, якая будзе прымусовая это глядзець, это будуць салдаты тэрміновай службы, якім проста застанецца сядзець на зэдліках і глядзець тэлевізор, які будзе уключаны палітруком. Між тым, калі браць сам YouTube-канал, на базе якога створаны гэты тэлеканал, ён так і называецца «Воен ТВ Беларусі», там 238 тысяч подписчиков. Канал існуе з 13 года, то бок это даволі стары канал, у яго шмат праглядаў. Ці можна гаварыць пра ягоную аўдыторыю, пра склад яе? Это тая ж самая гісторыя, як з асноўнымі прапагандысцкімі медыямі, то бок асноўная аўдыторыя з Расіі, альбо тут все-таки спецыфіка такая, што і сваімі прызыўнікамі у гэтых красных комнатах можна набраць. Ну, глядзіце, я таксама падпісчык гэтага тэлеканала, як і астатніх, в том ліку прапагандысцкіх каналаў. Чаму мне это трэба па працы? Ёсць людзі, каму проста цікава паглядзець на тое, як абыходзіцца са зброі, там ёсць даволі прыгожыя кадры, і калі браць сітуацыю не сённяшняга разлома грамадства, а нармальную сітуацыю, то беларускае войска заўсёды мела даволі высокі рэйтынг даверу. Таму, калі мы паглядзім на пачатак існавання гэтага YouTube-канала, то хутчэй за ўсё яго магла быць і большая аўдыторыя. Але сёння, ну, што ж там можна паглядзець? Пра то, як яны вучэнні праводзяць, ну, так, можна паглядзець, але фільмы пакажуць на тэлеканале, калі не памыляюсь, 12-я кнопка. Трэба паглядзець, у каго ее отобрали. Разам з тым, каля нашых межаў ужо ідзе вайна. Заўтра будзе 4 гады, як яна ідзе. І, што цікава, вось гэтая тэма стала адной з асноўных для беларускага парталу «Зеркала». Беларусь вельмі моцна рызыкуе. Гэтак кажа прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, які даў інтэрв'ю беларускаму парталу «Зеркала». Давайте паслухаем невялічкі ўрывак і вернемся да нашай размовы. Ми були дуже обережні завжди. Мы заўсёды былі вельмі асцярожнымі ў ОАН у геапалітычным кірунку. Калі мы ўздымалі тыя ці іншыя рэзалюцыі, звычайна мы не казалі пра агрэсію Беларусі. Мы ніколі такога сабе не дазвалялі. Бо лічым, што окей, ёсць пытанне Лукашэнкі, ёсць пытанне Беларусі, ёсць пытанне беларускага народу. Расейцы пытаюцца, а ў чым розніца? Чаму мы ў Расіі вінаватыя, што Пуцін пачаў вайну, а Беларусі не? Бо Лукашенка не пачаў вайну Пуцін, а Лукашенка суудзельнік. Але беларускія людзі афіцыйна беларускага войска на тэрыторыі Украіны няма, не існуе, а войска Расіі існуе. Таму расейцы, якія плацяць падаткі і адпаведна падтрымліваюць іхнае мабілізаванне войска, ёсць наўпроставымі злачынцамі. А Лукашенка ёсць суудзельнікам, а беларускі народ не ёсць суудзельнікам. Пакуль што. Чаму я кажу пакуль што і папярэджваю Беларусь? Бо беларусаў уцягваюць у гэтую вайну. Спадар Павлюк, наколькі важнае гэта інтэрв'ю, улічваючы, што прэзідэнт Украіны ўпершыню вось з пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Украіну дае інтэрв'ю беларускаму медыю «Зеркалу»? Ну, я бы адзначыў, што гэта важнае інтэрв'ю. Гэта тое, што пацвярджае тэндэнцыю змену рыторыкі Кіева і паводзінаў Кіева, бо мы ведаем, што Киев уводзіл санкцыі супраць Александра Лукашэнкі. Мы ведаем, што адбыліся кантакты ў Зеленскага са Святланай Ціханаўскай. Гэта важны паварот. Такога не было раней. Былі беларускія добраахвотнікі, былі выказванні асобных людзей, у тым ліку з высокімі пасадамі з украінскага боку, але не было гэта такім вот на штандарт паднята. Вот зараз бачым, Зеленскі праводзіць
яскравае аддзяленне. Вот это народ, вот это Лукашенко, вот это Россия, гэта саўдзельнік Пуціна. І разам з тым зняпраўджвае вельмі часта хлусню Александра Лукашэнкі, напрыклад, пра тое, што Коля Лукашенко тэлефанаваў прэзідэнту Украіны дзеля таго, каб абмеркаваць нейкія пытанні адносна меркаванага, да прыкладу, там удару па мазырскаму НПЗ, пра што беларуская прапаганда таксама рэагавала, зняпраўджвала. На што варта звярнуць увагу? Я бачыў, як прэзідэнт Зеленскі з цеплынёй распавядаў пра сустрэчу са Святланай Ціхановскай. Вы на што звярнулі увагу ў першую чаргу? Ну, мне падаецца, тут найбольш важна тое, што ёсць спагада да беларускага народа. І адначасова ёсць папярэджанне, што сёння да беларускага народа ставяцца са спагадай, а калі будзе такая ж самая роля, як у расійскага народу, калі з беларускага боку пойдзе агрэсія з удзелам беларускай арміі, то все памяняецца. Я думаю, што варта звяртаць увагу на такія нюансы і варта глядзець, як сяброўства з Украінай будзе далей, бо насамрэч вельмі складана было беларусам в Украіне ў 22-м годзе. Яны адчувалі сябе саўдзельнікамі і яны мусілі несці адказнасць за тое, што адбылося. Сёння мы збольшага можам схавацца за спінамі беларускіх добраахвотнікаў і казаць, што мы разам всіх падтрымалі, але калі все памяняецца пра то, што казаў Зеленскі, то схавацца за спінамі добраахвотнікаў не атрымаецца. Пры гэтым ён гаворыць пра тое, што бадай самае мудрае рашэнне, якое зрабіў і дагэтуль трымаецца беларускі народ, гэта што ён не ўдзельнічае непасрэдна ў гэтай вайне, і дагэтуль ён заклікае надалей. Між тым у мяне пытанне вось наконт важнасці гэта інтэрв'ю, ці можам мы спадзявацца на тое, што якраз вось гэта інтэрв'ю беларускім журналістам Владзіміра Зеленска адкрывае пэўную браму у дачыненнях паміж як украінскімі і беларускімі медыямі, гэтак і украінскімі беларускімі палітыкамі. То бок, можна так сказаць, такая адмашка з самага верху ад афіцыйнага Кіева, што такія кантакты могуць быць, і яны што яны вітаюцца. Ну, я бы сказал, што калі Зеленскі і Ціхановскі сустрэліся ў Вільні, гэта адкрылася фортка, не в акно магчымасцяў, а толькі фортка. Зараз мы бачым, што магчымасці робяцца болей. Ці захаваецца эта тэндэнцыя, невядома, бо насамрэч сітуацыя можа развівацца ў розных накірунках, і тое, пра што казаў і Зеленскі таксама пра тое, што з беларускага боку кіравалі дронамі, якія ішлі на украінскую тэрыторыю, тое, што ў прынцыпе у нас адбываецца падтрымка расійскага ВПК, гэта все не можа захоўвацца вот такое у нармальным стане адносінаў. Мы саўдзельнікі прызнана, але яшчэ не ворагі, але што будзе заўтра?